Пачынаю рабіць стрым да гадавіны сфальсіфікаваных выбараў у Беларусі 2020 і пачатку нашых пратэстаў спробы адстаяць вынікі выбараў 9 жніўня нашай краінай, нашым народам. Не ведаю, ці змагу я ўклініцца у вельмі напружаны медыйны графік нашага сегмента інтэрнэта беларускага, таму што вельмі шмат хто выкладае відэа, вельмі шмат разнастайных стрымаў. Больш таго, ідзе ў прамым эфіры канферэнцыя «Новая Беларусь», але я паспрабую вось в такім выглядзе, таму што самое смешное, што я вырашыў папытаць у армян, которые тут, у якім выглядзе вот да такой даты мне рабіць стрым. І прям все в один голос выдалі, што я просто павінен в нашай традыцыйнай вопратцы гэта зрабіць. Ну што ж, пачакаем, ці далучыцца хаця б хтосьці, ну і пакажу заадно, в якім я цікавым месцы раблю і пачынаю рабіць стрым, і чаму менавіта тут. Вось глядзіце, гэта помнік. Каму помнік? Прачытаем с вами, каму помнік. Вот так вот. Здаецца, я не украінец, беларус, чаму я раблю тут? Можа хтосьці спытаць. Ну, па-першае, таму што гэта чалавек, які вельмі шмат пісаў пра свабоду, хай і не нашу. Прытым, што сам быў у неволі, у тым ліку быў дасланы ў расійскую армію. Але гэта яго пры гэтым як-то не зламала. Прывітанне першаму майму гледачу. Прывітанне першаму майму гледачу, напішыце як гук. Калі раптам хто з нашых беларусаў, то расшарце, калі ласка, гэта відэа, щоб яшчэ хтосьці далучыўся, каб я не гаварыў упустую. О, уже 2 чалавека. Прыемна, напішыце як гук. Чутно мяне, не чутно. Прабачце. Ну што ж, пачнем нават для 2 чалавек. Хто мяне ведае, той ведае, хто я і чаму веду свой канал менавіта беларускай мовай. Хто не ведае, таму патлумачу, што я спрабую адцягваць, наколькі гэта магу, беларусаў з расійскага інфармацыйнага простару. Плюс, я сам беларус, па гэтаму веду канал беларускай мовай. Таму ўжо прабачце, калі раптам хто не беларус і не разумее. А всіх астатніх вітаю. За такія рэчы, як, напрыклад, слава Расіі і расійскія сцягі, буду нешчадна баніць. Адразу, таму што Расія, прабачце, Расія ідзе ось сюды. Прывет з Іркутска. Ну, прывет з Іркутска, Іркутск. Все ж, хоць і Расія, але ён пратэставаў таксама, дарэчы, у 2020 годзе. Па гэтаму прывітанне. Итак, 9 жніўня 2020 года. Што гэта было? Шас разважаюць. Гэта была спроба рэвалюцыі, гэта было паўстанне, альбо гэта проста беспарадкі, як гавараць некаторыя. О, слава Расіі, слава Пуціну. Бачце, як хутка знаходзяцца людзі, якіх трэба забаніць. Так. Хваць карыстальніка на гэтым канале. Вот так вот. Я ж папярэджваў. Все, хто будзе гаварыць пра славу Расіі, Пуціну і сцягі расійскія бахаць, яны сразу пойдуць за расійскім военным караблём. Опередживал, правда? Итак, что
в маём разуменні было 9 жніўня. І ці было яно гэтак спантанна, як многія гавораць. Я па шчырасці не лічу, што гэта было зусім спантанна, таму што на то, каб людзі разумелі, адкажу пра Расію за супраць пазней. Хаця можаш пераматаць пару хвілін, я там чётка раскажу. Дакладней расказваў. Калі коротка, так, я супраць Расіі. Так, о, тут я. Насамрэч, то, што адбылося ў 2020 годзе, рыхтавалася многімі людзьмі, хай па ўласнай ініцыятыве, не скаардынавана, але ў надзеі, што гэта прынесе нейкія перамены, рыхтавалася многімі людзьмі вельмі доўга, з некаторымі і не адзін год. Напрыклад, я менавіта для таго, щоб паказаць беларусам, што можна жыць па-іншаму, а не так, як у нас жылі, пачаў ездзіць в Украіну і даследаваць, паказваць яе. Є цэлы плейліст на маім канале, можете паглядзець. Украіна вачыма беларуса. Галоўнае, што мяне было там чапіла в Украіне і чаму я паехаў, гэта вышиванка, к какой области относится. Но гэта микс вышиванки белорусской. Сказать, что это к какой-то конкретной области относится, я не могу. Гэта хутчэй сборный вариант со всей нашей Беларуси. Так, мабуть, я все ж на пытанні поотказываю, калі основные тезисы скажу. Иначе меня так будут сбивать, и будет просто рваный рассказ, і гэта будзе цяжкавата слухаць. Пагэтаму пасля таго, як я все агучу, буду адказваць на пытанні. Сейчас толькі буду глядзець, каб не было слава Расіі. І так, куча людзей рыхтавалі гэтыя падзеі ў 2020. Была таксама цэлая супольнасць блогераў, былі журналісты. Адным словам, калі хтосьці гаворыць, што ой, для нас было гэта нечакана, гэта было прям спантанна, выбух людскога гнева, то гэта вельмі вялікая памылка. Тым больш, што улада уже не задавальняла беларусаў даўно. Першы раз паказалі гэта ў 2017 годзе, калі прынялі дурны антыдармаедскі закон, па якому беларусы, якія афіцыйна не працавалі, павінны былі парадка $300 плаціць дзяржаве, незразумела за што. І калі на гэтыя пратэсты выйшлі не толькі тыя, каму прыслалі, а такіх было 470 000, так званыя пісьма шчасця, а калі выйшлі самыя розныя беларусы. Что-то меня тут не задавальняе. Вось я і убачыў, што адарваў. І гэта была першая трэніроўка. Потым былі выступы супраць Расіі ў 2019 годзе. Такі Павел Северынец вельмі добра арганізоўваў некалькі акцый, у тым ліку з паходам да пасольства расійскага. То былі, то паадвальвались людзі. Цікава, чамусьці я падазраю, што гэта былі расейцы. Ну што ж, ладно, будем чакаць далей. Так, ну і асабіста я менавіта для того, щоб паказаць беларусам, што такое нармальныя сапраўды дэмакратычныя выбары, паехаў в 2019 годзе здымаць выбары в Украіну. І скажем так, да, гэта все была праца вельмі вялікай колькасці людзей. Плюс, конечно ж, тыя самыя партыі, якія хоць і былі не зусім палітычнымі агульнапрынятым в той же Европе сэнсе, але тым не менш не рабілі якую-то працу. Тое, што велось багата гістарычных каналаў,
каналов, якія рассказывали беларусам, кто яны такие, что яны такие, были куча выдавецтваў. Поэтому глеба падрыхтаваная до таго, што адбылося ў 2020 годзе, была вельмі добрая, падрыхтаваная заўчасна. Адзінае, што людзі не разумелі, што трэба арганізоўваць і структуры, якія змогуць кіраваць тым, што адбываецца. Вось менавіта кіраванне, яно было спантаннае, уключаючы з тым, як вылучыла сваю кандыдатуру Светлана Тихановская. Яна ж абсалютна не збіралася становіцца кандыдаткай у прэзідэнта. Ей вялікі плюс, каб хто не падумаў, што я супраць гэтага. Вялікі плюс, што яна так зрабіла, але рэальнасць тым, што гэта было дзеянне спантаннае, непрадуманае, непадрыхтаванае. Хаця добра, што яно было хаця б такое. Але пры гэтым улада таксама вельмі пастаралась для таго, што беларусы максімальна хацелі яе памяняць у 2020 годзе. У тым ліку, дзякуючы таму, якая была адносна ковіда, па-першае, палітыка, па-другое, камунікацыя на гэты конт. Яна была проста правальная, зато беларусы самі збіраліся. Каменты бачу, адкажу пазней. Беларусы самі себе ратавалі во многом, дапамагалі тым же лякарням. Я нават ведаю, што ў маім горадзе Ганцевічы адзін прадпрымальнік, хлопчык на 3D прынтары друкаваў маскі для медыкаў, якія працавалі з ковіднымі хворымі. І беларусы в 2020-м пасля таго, як уже была якая-то глеба незадаволення дзяржавай, убачылі, што калі ім ніхто не перашкаджае, а вось менавіта змагацца з ковідам, дзяржава ўсё ж тым, хто валанцёры, яна не перашкаджала. Вот это адзіны момант, дзе не перашкаджала дзяржава. Беларусы убачылі, што яны самі на многае здольныя і нават лепш, чым дзяржава. Было некалькі краўдфандынгавых платформ, на якіх беларусы таксама збіралі грошы і фінансавалі вельмі вялікую колькасць разнастайных праектаў. На дадзены момант гэтыя платформы ўжо знішчаныя. І рэальнасць в том, што пры ўсіх мінусах і памылках улады беларусы к 2020 году яны зразумелі, што у прынцыпе яны могуць вельмі шмат самі. Асабліва трэба адзначыць, што даволі моцны быў і прадпрымальніцкі сектар, які дазваляў куче беларусаў жыць нармальна нават у малых гарадах. Там, дзе на дзяржаўных альбо прадзяржаўных прадпрыемствах асоба нармальных грошай зарабіць было нельга. Іх нельга, дарэчы, в такіх гарадах зарабіць і зараз. Поэтому спантанным гэты выбух зусім спантанным не быў. І па гэтай прычыне я лічу, што гэта была спроба рэвалюцыі. Адзінае, што амаль нідзе ў свеце рэвалюцыі не адбываюцца з добрым вынікам адразу. Вот бах, і все атрымалось. В той же Польшы суседняй рэвалюцыя ад пачатку да свайго сканчэння і перамогі заняла 10 гадоў. Чаму не 9, як многія гавораць, я гавару, што чаму не 9? Таму што год, калі існавала салідарнасць, было куча пратэстаў, это таксама трэба ўлічваць. Ну што ж, хоць пакрыху, але людзі прыходзяць і глядзяць, і сыходзяць. Ну, не будзе это стрым вельмі шмат людны, як я бачу, ну што зробіш. Наконт таго, што пратэсты 2020 года былі такія ўжо аж сверх мірныя, прям
тапочки на лаўку і все такое. Дастаткова паглядзець крышачку, што адбывалася у нас, пашукаць в інтэрнэце. Напрыклад, набраць Пінск, жнівень 2020, щоб убачыць, што як мінімум пачатку у нас было зусім неспакойна і немірна. Па сутнасці, 3-4 дні у Беларусі тады ішла натуральная вайна. Распачалі яе, трэба прызнаць, не людзі, а лукашэнкаўскія сілавыя структуры, включана з тым, што першы забіты, такі Геннадзій Шутаў, ён быў застрэлены дэсантнікам у Брэсце, у патыліцу. Лукашенко кінуў супраць нас тады нават армію. Є відэа, як проста стаячыя людзі атрымоўваюць ад амапаўцаў прам гушчу натоўпу светла-шумовыя гранаты, у выніку чаго куча людзей пацярпелі адразу. Є куча відэа, калі адразу па людзях пачалі страляць, прытым па відэа ж незразумела чым, ці гумавымі кулямі, ці сапраўднымі. Вельмі шмат спрэчак тады было. Многія даказвалі, што да не, такія раны немагчымыя ад гумавых куль. Пытанне ў тым, што гумавая куля таксама мае свае якасці, і в інструкцыях да патронаў напісана, што страляць в кагосьці можна з дыстанцыі не менш за 20 метраў. З меншай дыстанцыі куля мае нават гумавая пранікаючы эфект. І яна так слабей, чым натуральная куля даставіць траўмы, але таксама вельмі моцна і можа нават забіць. І толькі пасля таго, калі вось такі трэш пачаўся, беларусы пачалі абараняцца. Вовсю пошли фейерверки. В выніку після 2020 года, як мінімум, до моменту, пакуль я выехаў з Беларусі, продаж звычайным людзям фейерверкаў в Беларусі быў забаронены. Таму што беларусы адбівались фейерверкамі, будавалі барыкады, на іх в выніку таксама нападалі. І в том же Мінске 3-4 дні была натуральная война. По-іншаму это назвать нельга. Вельмі адметны, блізкі, любімы мной Пінск. Блізкі ён быў мне, калі я быў у Беларусі. Але гэта горад, да якога я маю вельмі цёплыя пачуцці дагэтуль. Адзін з самых маіх любімых гарадоў. Таму што вельмі шмат асабістага з ім звязана. І проста файны, прыгожы горад. Так вось там людзі загнали ментов, будынак райвыканкама, там у ход пошли, и черенки от лопат, ламы, да, все, что трапило под руку. Але калі нехта думае, што людзі напалі першыя, то гэта таксама памылка. Людзі некалькі гадзін патрабавалі таго, каб паказалі протоколы голосования, чтобы можно было проверить, кто перамог на ихних участках. И только когда некоторые силы, находящиеся у Пінску, зашли с тылу и людей пачалі спрабаваць заціснуць и пачаць арыштоўваць, тады люди пачалі адбівацца. На шчасце для тых, хто там быў, побач была будоўля, дзе дастаткова было ударнага інструмента. Трэба прызнаць, што потым ввели унутраныя войскі ў Пінск, і там жорсткая зачыстка была 4 дні. А першыя самыя падраздзяленні, каб хоць як-то адціснуць людзей, перакідвалі верталётамі. У выніку суда над такім Пратасевічам вскрылось, што, здаецца, было 12 рейсаў Ми-8 з Івацевіч і Менска ў Пінск. Не зусім лагодна было таксама в том самом
тых самых блізкіх да мяне Барановічах. Там таксама ментам і амапаўцам прыйшлося ў першыя дні ўцякаць. Па ўсёй Беларусі быў поўнасцю некалькі дзён, 3-4 дні адрублены інтэрнэт. Трэба прызнаць, што трэніравацца пачалі папярэдне. Першыя збоі в інтэрнэце пачаліся недзе за 5 дзён да таго, як адбыліся выбары. Праўда, гэта было перыядычна і часцей за ўсё позна вечарам альбо ўночы. Правяралі, я так разумею, што могуць. Ну, в прынцыпе, да, само 9 жніўня было так. Я ведаю, што ў Мінску таксама ў некаторых месцах, скажем, не зусім у Мінску, пад Мінском, людзі расказвалі, таксама бачылі, што людзі выйшлі і стаялі шмат гадзін, каб ім паказалі пратаколы выбараў. І скончылась гэта тым, што на машынах хуткай дапамогі і нават не 9, а вельмі позна 8 жніўня прыехалі амапаўцы і пачалі ўсіх хапаць. Поэтому сказаць, што ўсё было абсалютна мірна, немагчыма. Многія мае знаёмыя прям бегалі і даймалі амапаўцаў, застаўляючы іх бегаць таксама вельмі шмат дзён. Потым не так жорстка пасля першых 4 дзён, но таксама не ціха, не мірна было яшчэ шмат дзён. Першы больш-менш мірны мітынг адбыўся 16 жніўня. Тады, калі жанчыны ў Менску выйшлі днём у белай вопратцы і паспрабавалі спыніць гэта ўсё жорсткае супрацьстаянне. З 9 до 16, я так разумею, што змарылись былі все, включаючы амапаўцаў, поэтому як таковыя актыўныя сілавыя дзеянні прыціхлі. Яны не скончылись зусім, але яны прыціхлі. Як я разумею, мяне глядзяць большасць не беларусы. Ну што ж, потым адказваем. Ці дарэмна было то, што адбывалось у 2020 годзе? Я лічу, што абсалютна не дарэмна. Гэта тое, што ўвойдзе падручнікі гісторыі ў будучыні і чым будуць ганарыцца нашы патомкі, нашы дзеці, ўнукі, праўнукі і далей. Гэтаксама, як тыя, хто ведае, што такое Аршанская бітва, таксама ёй ганарацца і многімі іншымі падзеямі. Таму што беларусы тады паказалі, што яны ёсць, што яны хочуць лепшага, і паказвалі яны гэта доўга. Насамрэч, да канца пратэсты не скончылись да самага Новага года. Так, яны ішлі на спад паступова выціскалі нас, беларусаў, з цэнтральных плошчаў, але все абсолютно не сканчивалось, все шло и развивалось. Ну, а теперь наконт того, что ж мы маем на дадзены момент. Ведаеце, один из самых важных для меня чыннікаў, что люди, якія вымушаны былі выехаць, а выехала вельмі багата, по самых сціплых падліках это 500 000. А былы кіраўнік Інстытута сацыялогіі Геннадзь Коршунов назваў лічбу мінімум 700 000 людзей, якія выехалі з Беларусі з 2020 года. Так вось, людзі полностью не рассмактались в іншых краінах. Існуюць дыяспары в самых розных мясцінах.
І не толькі в Польші і Літве, а, наприклад, моцная дыяспара в Сакартвела, якую яшчэ ведаюць як Грузію і Джорджію. На жаль, такой дыяспары збітай няма в Арменіі, дзе я зараз. От зараз я в Єревані. Про нас не перестали говорить. Про нас не перестали говорить дагэтуль на міжнароднай арэне. Так, мы не ў топе пра асноўных падзей, але тым не менш беларусы з інфармацыйнай прасторы цалкам не зніклі. Дарэчы, хто не падпісаны і каму цікава, падпісвайтесь на мой канал. Вельмі б хацелася, каб 1000 падписчикаў нарэшце у мяне была. І ставьте падабайкі. Бачу, што людзі то знікаюць, то з'яўляюцца. На дадзены момант зусім мала народу. Ну, працягнем. Ну і наконт таго, што куча разнастайных нашых арганізацый дагэтуль беларусы падтрымліваюць адзін аднаго, в тым ліку фінансава в самых розных месцах. В тым ліку я атрымаў дапамогу. Хай не самую, магчыма, вялікую, но я і не самая фігура вядомая. І я б сказаў, што вельмі не кепска для таго, кім я ёсць. Беларусы не расматались, беларусы зразумелі, што яны асобны народ. І нават беларусы ў Беларусі гэта таксама цяпер разумеюць. Той самы адказ нашай какой-то хай і праўладнай маладой блогеркі, такой інстасамцы расійскай, з тым, што нельга гаварыць Беларусі, а трэба гаварыць Беларусь, паказвае, што нават там людзі разумеюць, што яны цяпер асобныя. І я думаю, багата хто зразумеў што ў нас хай і фармальная незалежнасць на дадзены момант є, гэта вельмі важна. Таму што вось менавіта дзякуючы гэтаму мы не ваюем в чужых войнах, як мінімум прымусова. Да, є смелыя людзі, якія ідуць ваяваць в Украіну, Беларусь. Є даўбадзятлы, якія ідуць ваяваць на баку Расіі супраць Украіны. Ну там в асноўным адмарозкі і всякае быдла. Разумныя людзі ідуць за Украіну ваяваць. Але прымусова, масава ніхто не адпраўляе. І гэта толькі дзякуючы таму, што мы маем сваю незалежную краіну. Я думаю, што яшчэ адзін вынік важны на дадзены момант, гэта все зразумелі, хто такі Лукашенко. Самае цікавае, што цяпер гэта нават в Арменіі зразумелі, што Лукашенко это звычайны хлус і долбаёб. Ну так калі по-расійску коротко сказаць. Это той чалавек, які падмане вас заўжды і будзе думаць толькі пра сваю галаву, пра сваю дупу і больш ні пра што. Які здасць вас Расіі толькі так. Як ён здаў Беларусь, даўшы яе выкарыстаць для нападу на Украіну ў 2022 годзе. Як ён зараз, каб толькі усидзець на сваім крэсле, полностью перанакіраваў все товарные потоки праз Россию, якія за свайго жадання адпомсціць пасадзіў самалёт Ryanair з Пратасевічам, у выніку чаго палёты беларускай авіяцыі в Европу і Амерыку цяпер забароненыя, і Белавія толькі па всякіх маргінальных накірунках на кшталт Расіі працуе. Ну, яшчэ, правда, летаюць, наколькі я ведаю, в Сакартвела, магчыма, яшчэ куды-небудзь в Азію. Але в нормальных накірунках больш не летаюць. Накладзена куча санкцый, таксама менавіта ж з-за палітыкі аднаго чалавека і тых, хто яго падтрымлівае. Вось гэта таксама вынік 5 гадоў спробую усидзець на сваім крэсле
товарища Лукашенки. Ну, я его только так могу называть. Он же личит себе русским со знаком якости. Ну, вот, значит, так. Ну, тут я знаходжусь в месте, дзе крышачку людзей ходзіць па гэтым часам. Сижу, гляжу, до речі, к помніку Шевченки в Єревані. Любять приходять, як я зрозумів, пари закоханих. Тому що другий раз сюди приходжу і другий раз тут бачу різних узростів парочки сидять. Ну что, бачу, что две подавайки, люди поотсматривались. Ну так, тема не самая приемная для многих и мало цікавая для небеларусаў. До речі, я поцікавився і пораспытваў, як же наши падзеі успрымалі люди з розных нацыянальнасцей. Як мінімум картвэлы, армяне, украінцы. Ну, украінцы вы, я думаю, без мяне ведаеце, вельмі цікавілись, переживали за то, як, што ў нас будзе. Як мінімум тыя, каму было не пофіг. А як один хлопчык з Адэсы мне учора сказаў, што калі ён убачыў, як напалі на людзей, якія проста выйшлі на мітынгі і адстаиваць свае правы, як в іх кідалі светлашумовыя гранаты, стрелялі, ён просто офігеў і сказаў, што ну гэта кончаныя людзі, без розніцы якой нацыянальнасці. Гэта не мои словы. Картвэлы не ведалі нічога, у іх саміх былі не слабыя пратэсты і былі першыя спробы у прыняцця такого закона, як закон аб іншаагентах. Плюс незалежныя наши медыа абсолютно не рассказывали про то, что робится у нас на публику не скажем так, не заходней Европы и центральной, на той же Кавказ. Инфа просто не доходила. То самое сказали и армяне. Так само, по-перше, у них была тогда война и куча інших проблем. И им як-то голова болела о своем. Ну и до того ж, знову же, медіа наші не працювали на дадзены накірунак, што цяпер сказваецца на тым, як складана на Каўказе беларусам легалізавацца. І на тым, як складана беларусам, якія хочуць адсюль патрапіць у Еўропу, цяпер туды таксама патрапіць. А беларусам легалізоўвацца трэба, таму што адна з вялікіх наших праблем, якая зноў жа вынік 2020 года і спробы Лукашэнкі нам адпомсціць, это пашпартны указ, по якому пашпарт можна памяняць толькі внутры Беларусі. В посольстве немагчыма, а пашпарт у нас выдаецца на 10 гадоў. І калі пашпарт падыходзіць к канцу, у цябе вялікія праблемы, калі ты беларус. Табе трэба альбо атрымаць пашпарт іншай краіны, альбо хаця б дакумент замяняючы пашпарт, альбо, ну я не ведаю, утопіцца ж, хіба ці ў турму сесть. Это трэш-варыянт, які я, само собой, жартам гавару, сур'ёзна абсалютна не разглядаю, таму што гэта вырашыць, насамрэч нічога. Еще один вынік, на жаль, то, что рэпрэсіямі беларусаў загнали вельмі в депрессивный стан. В этом году, конечно, на жаль, не атрымалось, а в минулом году я вельмі шмат гандляваў со сваім сябрам на набережной Батумской, куды прыязджалі менавіта беларусы з Беларусі і вельмі шмат з імі кантактаваў. Я могу сказать, что жаданне перамен не пропало ни у кого з беларусаў, але нежаданне сесці і вляпацца ў вайну таксама нікуды не знікла. Гэта моцнае жаданне. І тыя, хто нават гатоў быў бы
скінуць Лукашэнку, апошнім часам менш гатовы былі пратэставаць, таму што думалі, што после 22 года, калі ў нас былі і партызаны чыгуначныя, і чыгуначныя партызаны, і беларускі гаюн, які існаваў дагэтуль. Беларусы во многом актыўна не дзейнічалі, думаючы, што хаця б вайны няма. Але вось цяпер гэта зноў жа мяняецца, таму што як мінімум в 3 гарадах, включаючы Менск, упаў беспілотнік. Знаходзіцца збоку ад 2 дзяржаў, якія актыўна адна з адной ваююць, і што ад гэтага не прилетела што-то вам, даволі складана. Тым больш, давайте скажем шчыра, што за гэты перыяд залеталі дроны і ракеты і ў тую самую Польшу, і в Румынію, і ў Малдову. Фактычна ва все памежныя з Украінай дзяржавы. А што тады чакаць ад Беларусі? Перыяд, калі ў нас абсалютна мірнае неба, ён скончыўся. І я думаю, што ён скончыўся канчаткова да канца вайны. А яшчэ адзін вынік, што беларусы паказалі, што сярод нас немала людзей, якія вельмі смелыя, з выдумкай і здольныя супраціўляцца і не прымаць то, што ёсць і внутры Беларусі, не толькі тыя, хто выехалі. Таму што калі гавораць, што все смелыя і не згодныя з Лукашэнкай выехалі, гэта крышачку перабольшваюць. Вельмі шмат засталось людзей, якія проста чакаюць свайго часу. Доказ гэтага зноў жа тыя самыя партызаны, якія палілі шафы рэлейныя на чыгунцы. Гэтых выпадкаў было не менш 80. Гэта 80 толькі тых, якія прызналі лукашэнскія ўлады. А колькі іх было насправдзе, гэта ж вялікае пытанне. Быў беларускі гаюн, якія дзесяткі тысяч, зараз не буду называць колькі, хаця матолька чалавек, які зафундаваў быў гэты канал, гаварыў, але хай каму цікава пашукаюць інфу. Факт, што дзесяткі тысяч чалавек хаця б адзін раз пісалі і дасылалі штосьці ў гэты гаюн. Беларускі гаюн гэта быў канал, в які скидывалась інфа в рэжыме рэальнага часу, дзе праязджалі і пралеталі якія-небудзь вайсковыя расійскія аб'екты. Танкі, машыны, самалёты, верталёты і ўсё такое. Фактычна гэта грамадская выведная сетка, якая заставіла расейцаў спачатку перастаць перасоўвацца праз Беларусь днём, а потым нават была запроваджена ахова прям по всіх шляхах, дзе шлі цягнікі з вайсковай тэхнікай. Стаялі амапаўцы, внутреннія войскі, каб не дай же бажы ніхто не смог сняць і даслаць інфу. Таксама то, што беларусы гатовыя супраціўляцца, показала забарона продажы нават самых звычайных слабеньких дронов фізічным асобам у Беларусі. Цяпер, калі ў цябе є дрон, то ты крымінальнік. А калі ты раптам наёмыш і вырашыш палетаць, все, ты вляпаўся. Але адзін з самых яскравых выпадкаў, які паказаў, на што здольныя мы беларусы, гэта былі выбухі 2 чыгуначных тоннеляў на Баме. Зрабіў іх беларус, які зараз сидіць у расійскай турме, які, ў прынцыпе, да гэтага выглядаў абсалютна ціхім, спакойным беларусам, рахманым такім, мірным. Ён нават у пратэстах 20-го года не ўдзельнічаў. Але ён маў інжынерную адукацыю. І вось гэты чалавек, каб хоць як-то дапамагчы, сарваў туннелі. 2 туннеля на Баве. Паралізаваў на даволі працяглы час просто рух па чыгунке.
расійскай. Пры тым, што чалавек жыў в цэнтральнай частцы Расіі і часткова ў Беларусі всё сваё жыццё. То і гэта значыць, што такое БАМ, он ведаў хутчэй за ўсё чыста тэарэтычна. Ну, можа, выпадкова калісьці там праязджаў. Так, беларусы здольныя на такое. Поэтому по выніку 5 гадоў я б сказаў, што мы, беларусы, просто самі для сябе паказалі і ўбачылі, што мы людзі, якія можам ганарыцца датычнасцю да сваёй нацыі. Саромецца нам вельмі мала чаго є. І можна сказаць, што беларус гэта гучыць горда. Чаму ж мы прадулі менавіта ў 2020 годзе? Ну, адна з прычын таму, што ў нас, в маём разуменні, конечно, я ж не Господь Бог і не прарок, я выказваю толькі свае думкі. Чаму ж мы прадулі ў 2020 годзе? Ну, адна з прычын, конечно, в тым, што менавіта арганізацыя як таковой супраціва людзей, якія ведалі механізмы і што, як працуе, на прыкладзе пратэстаў у розных іншых краінах, іх все ж не было. Большасць тых, хто пратэставаў, верылі в такі міф, што вось нас выйдзе 100 000 і Лукашенко ўцячэ. Потым пачалі гаварыць, ну ладно, не 100 000, выйдзе 2% насельніцтва па ўсёй Беларусі і Лукашенко ўцячэ. Не ўлічылі той маленькі фактар, што гэты чалавек настолькі любіць уладу, што ён, мабыць, толькі калі мог бы падазраваць, што ён памрэ, тады, можа быць, тэарэтычна мог бы паспрабаваць уцекчы. А так, у прынцыпе, будзе трымацца да апошняга. Гэта адзін чыннік. Недаацэнілі, на жаль, недаацэнілі супраціўніка. Другі момант – гэта прамое ўмешальніцтва Расіі. Да, дзякуй, падары з Расіі. Дзякуй за вашых журналістаў. Правда, Лукашенко павінен сказаць. У нас была адна з такіх штук, як страйк на дзяржаўным тэлебачанні, калі такая вялікая колькасць людзей адмовілася працаваць пасля падзей 9 жніўня, што тэлебачанне стала полам. Перасталі працаваць не толькі відоўцы, там якія-небудзь прадюсеры, перасталі нават тэхнічныя работнікі працаваць. І тэлебачанне павінна было стаць колам. Але, опля, добрые россияне привезли 2 пассажирских самолета работников. Менавіта яны придумали такі тэрмін, як ебацькі. Ебацькі – гэта прыхільнікі Лукашэнкі. Яны, дарэчы, самі себе так называлі, гэта не мацюк. Зараз крыху менш гэта чутно в прасторы інфармацыйнай, але тэрмін нікуды не знік. Ебацькі, яны і є ебацькі. Что ты зробіш? І вот это быў адзін з чыннікаў, як впрамую падтрымалі уладу Лукашенко. Гэта, давайте пагодзімся, гэта прамое ўмешальніцтва ва ўнутраныя справы. Адваротны бок тых, хто выступаў супраць Лукашэнкі, нават такога нічога не маў. Хтосьці скажа, а канал Белсат, а радыё Свабода. Ну так, гэта структуры, якія падтрымліваліся з-за мяжы. Але яны працавалі задоўга да 2020 года. Яны не прывозілі нікога. Хаця не, журналісты былі, журналісты працавалі. Але яны проста асвятлялі падзеі і не ратавалі таго, супраць каго ўсе выступілі. Другі чыннік быў. Гэта распаўсюд інфы, што ў Смаленскай обласці стаяць часткі Росгвардыі, якія, маўляў, войдуць у Беларусь, калі раптам пачнуцца раз, два, тры. Чаму не называю што?
тому што пашукайце. Рэальна там былі прапісаныя моманты, якія павінны былі здарыцца, каб гэтыя часткі ўвайшлі ў Беларусь. Але рэальнасць тым, што зноў жа былі падведзены часткі сілавыя, і было заяўлена, што калі раптам гэты чалавек, который Лукашенко, Александр Григорьевич, пачне прадуваць, то будзе прамая сілавая падтрымка. Тады яшчэ можна было гадаць, і мы рэальна гадалі, а будзе гэта, не будзе. Цяпер з вышыні прайшоўшых 5 гадоў і ведання, што Беларусь патрэбная была як плацдарм для нападу Украіны, на Украіну зразумела, што 100% гэта было. Перамагчы нам суседняя Расія, на жаль, не дала б. Таму што ёй былі мы патрэбныя для іншай, наша тэрыторыя дакладней. Мы самі, на нас, магчыма, таксама разлічвалі. Але ўсё ж асноўнае, што ім было трэба, гэта наша тэрыторыя. Так, зараз я пачытаю каменты, а потым раскажу пра то, як я бачу перспектывы таго, як могуць развівацца падзеі для нас далей, як прыйсці перамены. Так, што тут в інтэрактыўным чаце? Привет из Иркутска. Ну, я адказаў. Хто-то паставіў пытанне, які-то Кірыл. Магчыма, я нават ведаю, да, гэтага Кірыла. Наконт, ці супраць я Расіі? Да, я супраць Расіі. Ад Расіі у нас адныя праблемы. Што я магу сказаць? Пра вышыванку я адказаў. Прывітанне, Крафіл, як у вас дзела? Это, я так разумею, не мяне пыталі, неправильно імя написали, таму што Крафіл, ну, блин, я не ведаю, гучыць як Кірыл. Привет, Баку, всем здоровья и такая багата далоні. Дякуй, дякуй, дякуй. Прывітанне навзаем. Спадзяюсь, Гюльшат, ты яшчэ глядзіш мой стрым. Вельмі прыемна вот такое прачытаць. Вялікі дякуй. Ты адкуль, псіна, цяўкаеш? А, хулком нейкі. Як вас там называют? А дрыганы? Мало вам уродам. О, классные комменты, дякуй. Як же яшчэ было пропустить, чтобы пришел який-то расеец и обосрал? Вот этого я банить не буду. И часом я так зразумел, хто так само мае доступ до моего канала, мой сябар, в минулом стриме такие комменты выдалил, калі ласка. Алексей, не выдаляй. Вот гэта трэба, чтоб прочитали. Тыя, хто не разумее, хто такія расейцы, хай прачытаюць і зразумеюць. Ці яны тыя, каго нам варта паважаць і любіць? Ставы тыя каменты, хай будуць, калі ласка. Прикольная мова, ромашка. Ну так, беларуская. Дякуй за огонь. Клякса. Прикольные люди ко мне поприходили. Куча огня. Дякуй. Ну, здаецца, я адказаў, больш каментаў не бачу. Спадзяюсь, хоць пара подписчиков будзе ад этого стрима. Пагляжу, што некаторая колькасць людзей мяне глядзіць пастаянна. Калі хто не ў Беларусі, поставьте вот так пальчик вверх и напишите еще мне что-нибудь цікавое. Например, ці памятаеце вы в своей краіне падзеі ў Беларусі 2020 года? И что тогда адбывалось в вашей краіне? Мне будзе вельмі цікава гэта пачытаць і расказаць всем, хто мяне зараз слухае і глядзіць. Ну і напрыканцы я раскажу, як я бачу тое, як могуць прийти до нас перемены і што будзе ў нас у будучыні. Наконт таго, як зараз спрабуюць расказваць пра перамовы некія з Лукашенком, круглыя сталы,
вызвалення ўсіх палітвязняў. Прабачце, я это ўспрымаю як рэдкасную лухту. Як мінімум з таго пункту гледжання, што сэнс яму. От для чаго Лукашенко ў яго сістэме зараз гэта? Перамовы, круглы стол. Да, ён баіцца, што мы калісьці наберэм сілу і скінем яго. Баіцца і Расіі, што яму падпаляць духу альбо вцягнуць кудысьці не туды. Украінцы таксама баіцца, што адтуль могуць як мінімум прылецець дастатковай колькасці дроны і нарабіць беды. І не, украінцы не ўведуць войскі. Пра гэта мне 100 разоў самі гаварылі, гэта тэма, якую можна нават не ўзгадваць. Але вось то, што гэта можа паказаць беларусам, што так мір-то скончыўся, пара за вілы хапацца, вот это можа быць. І гэтага ён баіцца. Але ён разумее, што пакуль ён хаця б фармальна кіруе Беларусю, ён і яго род жывы і не кепска жыве. Вітаю, шановны сябры. Це я казах. Ой, вітанкі, я бачу, що ти підписався. Зараз дочитаю до конца, просто мені одразу радость от твого коменту взяла. От реально. Часом є люди, от яких просто ти от прочитаєш, у тебе прям одразу настрой бах! Дякую. А от тепер дочитаю. Вітаю, шановні сябри, це я казак з Казахстану. Минулого разу ми поговорили, коли ви були у Вірменії, тепер у Грузії. Я сябра, я і зараз в Арменії. В Грузию мне закрыта дорога. Мне выписали паперу, якая гаворыць аб тым, што мне туды дорога закрыта, як мінімум пры цяперашняй тамашняй уладзе в грузінскай месцы. Так што не, я в Армении. И є у меня подозрение, что я тут надолго. Я, конечно, буду спрабаваць, як мяне штурхаюць мои сябры, тому что хочуць, чтоб я это зрабіў і туды попаў у Польшу, потому что, ну, со мной я багата акцый организовывал и дапамагаў организовывать в том же Батуми. И, конечно, такі человек где-то на отшибе сам по себе, ну, гэта не самая лепшая штука для нашей дыяспоры. Але, ну, пакуль як є, поэтому да, я в Армении. Что ж, працягну наконт таго, што ж я думаю, як будзе. Так вось адзін з варыянтаў, што ў выніку таго, што вайна больш актыўна накрые Беларусь, хотя бы пролетами беспилотников, их падением и ну, просто люди перестанут отчувать себе у бяспецы. И это может заставить людей схапиться за вилы, потому что многие могут зразуметь, что так гублять уже и нема чего. Горш, мабуть, не будет. Это один з варыянтаў. І ён, дарэчы, абсалютна рэальны ў маім разуменні. Другі варыянт, які я бачу, гэта то, што было ў Польшчы. Нагадаю, што паміж хваляй пратэстаў першай і потым круглым сталом прайшло там 9 гадоў. Але мала хто чамусьці гаворыць, што круглы стол здарыўся на фоне двух падзей. Першай гэта то, что пачаў разваливаться Советский Союз. Ён вляпаўся ў кучу праблем, і ён уже не мог оказывать падтрымку, так як раней, сваім сателлитам, рэжымам, якія кіравалі рознымі краінамі. А по-другое, там были протесты моладзі. Ведаеце, час же не стаіць на месцы. І там за 9 гадоў вырасла даволі вялікая колькасць людзей маладых, якія былі зусім маладыя і не атрымалі па галаве тады, калі душылі пратэсты ў Польшы, калі быў вайсковы стан. Яны прапусцілі гэта і гатовы былі рызыкаваць, таму што яны бачылі
то, як живуть їхні ровесники в той самій Заходній Європі. І так як не було підтримки уже такої від Совєтського Союзу, і були протести внутрі, системі Єрузельська прийшлося йти на перемови. Тому що був тиск внутрішній, і були люди готові узначалити цей процес з демократичного боку. Були представники солідарності, представники різних партій. І ось чому я думаю, що у нас це можливо? Тому що я назираю, як себе веде в тих же соцсетках теперішня наша молодь білоруська, якої ось тільки зараз становиться 18-16, які, в принципі, ще дітьми були в 2020-му. Вони починають виказувати своє незадоволення, кипіти з теперішньої системи, отримають за це проблеми. І коли нехто думає, що вони отримали проблеми і все, прям здались, все, я нічого не можу, ну, це наївні люди. Я розкажу просто випадок, як щось подобне спрацювало на мене. Я до 4 класу в школі був видатником. Ну, не зовсім, ладно. 4-5 у мене були однаки. І такі предмети, як історія, я, в принципі, вельми моцно любив. Ну, просто шалено любив. І по історії мав вищу відзнаку 5 балів. І ось в кінці року нам задали таке питання, зараз прочитаю, як відкажу. Задали таке питання, що таке слово Ленін. Ну, я, як бачив у фільмах, у різних там артикулах, у часописах, де написав, що це підпольна кличка. Так, до речі, і говорилось шматки. І отримав, от я, чоловік, який видатник, любив історію, отримав 2 бали. На той момент це самая низкая оценка, яку ставили в денник и в журнал «Улика оценок». Вы думаете, меня это на чем-то осадило? Нет. Это просто меня заставило ненавидеть Ленина, по-перше. По-другое, ту систему, яка всього-то за одно слово, заставила її представника, а наставник історії, це був їх представник, поставити мені 2 бали. І к моменту розвалу Союзу, коли некоторые ще в опошний вагон вскакивали, спробували вступити в комсомол, я для себе твердо був вирішив, що от так вам мой вступ в комсомол, і продумав варіанти, як мені від гэтага адбіцца. Я ж не ведаў, як і все, што хутка про гэта не трэба будзе думаць, бо просто Союз ляснецца, здохне, развалится. Можно любым іншым словом назвать. Поэтому я разумею, что сейчас подрастает то поколение и вступае в свядомае жыццё в Беларусі, якое яшчэ настолькі не бітае, як нават на 5 гадоў за іх малодшыя, і якое в выніку спрыяльных умоў 100% пачне пратэст. Вот это тое, в чым я не сумневаюсь. Калі гэта будзе праз год, праз 2, праз 5, праз 7, да гэта ніхто зараз не скажа. Але вось то, што такое здарыцца, я не сумневаюсь, я в гэтым упэўнены. І то, што нашы сілы замежжы якім-то чынам вучацца кіраваць працэсамі, ну, насколькі могуць. Слаба могуць, але тым не менш. Захоўваюцца нашы медыа разнастайныя, і журналісцкія, і блогерскія. Спрабуюць такія структуры функцыянаваць як каардынацыйная рада. Мне гэта вядзе на думку, што калі зноў узнікнуць у нас пратэсты, іх будзе каму ўзначаліць і каму рэальна паспрабаваць взяць уладу ў свае рукі.
Штука ўсё ў тым, што гэта явна не здарыцца раней, чым з'явяцца нармальныя праблемы ў Расіі, калі ей будзе не да нас, а да сябе. І гэта явна здарыцца не раней, чым скончыцца вайна в Украине. Многое будет залежать от того, як яна скончыцца. На жаль, гэта так. Асноўная наша прычына будзе гэта выбрацца з-пад расійскага ўплыву. Потому что то, куды нас сейчас зацягнуў Лукашенко за эти 5 гадоў, гэта жах. Па сутнасці, амаль цалкам сістэма Лукашэнкі залежная і в эканамічнай, в вайсковай, і в медыйнай, дарэчы, таксама сферы ад Расіі. Вось такія думкі. Бачу, што мяне крыху глядзяць людзі, 3 падабайкі. Зараз спадару казаху, які піша па-украінскі, адкажу. Ну і буду, я думаю, сканчваць стрым. Я стараюсь, щоб каля гадзіны мае стрымы былі, таму што інакш людзі змарваюцца і няма сэнсу рабіць даўжэй. Зразумела, бажаю вам відкрытых дарыг і щоб зусім скора всі справжні сябры павярнуліся додому ў рідную вільную Беларусь. Вялікі дзякуй. Мабыць, найлепшае пажаданне, якое я чуў за, як мінімум, за 3 месяцы вось тут, в Армении. Дзякуй, хто быў са мной. І калі раптам вы не поставили падабайку, будете глядзець запись, поставьте. Хотя хтосьці можа і так поставить. О, расейцы, наставьте мне таких. Ютубу ж пофиг. И он будет просовывать видео нават с пальчиками вниз. Подпишитесь на мой канал, калі не подписаны. И до новых сустрэч. Будут и такие выпуски, и шпацыры по Ереване и Армении таксама будут. Гэта никуда не сойдзе. До побачення.